Вітаю усіх, хто зараз са мной. Просьба адразу напісаць як гук, ці нармальна мяне чуваць, ці мяне добра бачна. Ну, буду чакаць вашага адказу. Ось. Я заўсёды стараюся спачатку запытацца, як мяне чуваць. О, пішуць усё добра. Для таго, каб не гаварыць упустую, бо было ўжо некалькі такіх выпадкаў, што сядзіш, гаворыш, а людзі цябе не чулі ўвесь гэты час. О, мяне чуваць. Дарога, прывітос. Ну, тады я вітаю вас з Мінску, сёння з Мінску. І сёння мы будзем абмяркоўваць, як я ўжо сказал, две рэчы. Гэта, па-першае, выбары, і, па-другое, рэпрэсіі супраць анархістаў. Недавно было две буйныя справы у Беларусі і ў Расіі, шмат чым падобныя. Ну, насамрэч, не шмат чым падобныя, акрамя таго, што ў абедзвюх выпадках гэта былі анархісты, і ў абедзвюх выпадках іх асудзілі на велізарныя тэрміны, якія не адпавядаюць цяжкасці здзейсненага. Таму мы абмяркуем гэтыя две справы, таму што мне як анархісту, канешне, за гэта больш за ўсё баліць, калі саджаюць маіх паплечнікаў. Удвайне баліць, калі іх сажаюць ні за што. Ось. І другое, мы будзем абмяркоўваць вось гэту ўсю движуху з праймерыз, якія апазіцыйныя кандыдаты задумалі. Слышно, хорошо, отлично. Хто з кандыдатаў на што разлічвае, якая ў каго палітычная праграма і хто як хоча скарыстаць выбары. Вось. Традыцыйна перад гэтым хачу дзякаваць сваім данацерам усім, хто мне данаціў гэтыя папярэднія 2 тыдні. Перш за ўсё, гэтыя мае патроны. Александр Б і Саша Р. Я традыцыйна не называю цалкам прозвішчы людзей до таго, як атрымаю іх згоду паўнавартасную. Ну, это для іх бяспекі. А таксама данацеру Андрэю Н, які мне аж на 2 разы заданаціў за гэтыя 2 тыдні. Вялікае яму дзякуй. Ну і вы таксама, калі хочаце мне дапамагчы ў тым, што я раблю, это вырабленне відосаў, аналітыкі, вядзенне тэлеграм-каналаў і весь той актывізм, якім я займаюся, я думаю, хто сочыць, то ведае. Прашу вас, праходзьце па спасылках у апісанні, там ёсць рэквізіты, як мне можна заданаціць, праз Donation Alerts ці нейкім іншым чынам. Лепей за ўсё, канешне, гэта стаць маім патронам на Патрэоне. Вы мне будзеце, так бы мовіць, выплачваць штомесяц заробак. Самастойна ён будзе выплачвацца, вам трэба толькі указаць суму, якую вы гатовыя данаціць. Вось. Але і ўсе астатнія метады таксама мне будуць вельмі дарэчныя, вельмі буду ім рады. Вось. Ну што, троху народу падцягнулася. Як заўжды, задавайце вашыя пытанні. Я клікаў на сённяшні стрым адмыслова ўсіх таварышаў анархістаў з розных ініцыятыў, з розных груп, тому што тое, аб чым мы будзем сёння казаць, якраз для іх у першую чаргу важна. І вылецела з галавы, ладно. Вось, узгадаў. І важная рэч, многія таварышы, многія сябры, я даведаўся, глядзяць мяне, не будучы зарэганамі ў Ютубе. То бок, яны глядзяць, яны на каунтары гэтым ёсць, але... нешта шатаецца экран. Але яны не могуць паставіць лайк, не могуць паўдзельнічаць у чаціку. Таму я вельмі прашу ўсіх сяброў, паплечнікаў, хто зараз мяне глядзіць, хто хоча падтрымаць, абавязкова зарэгайцеся на Ютубе. Для гэта, ну, на Гугле увогуле. Для гэта дастаткова вам толькі имейла і альбо нумара тэлефону. І каменціце і ставце лайки, потому што ваши каменты і ваш удзел у чаціку вельмі мне дапамагаюць прасоўваць мае відэа вышэй па індексацыі. Вось. Не думайце, што гэта не важна, гэта дробязь, з гэтых дробязяў вельмі шмат што складаецца. Гэта вельмі важна для алгарытму Гугла. Таму, калі хочаце мне дапамагчы, вось патраце гэтыя 3 хвілінкі, зарэгайцеся і ўжо зарэганымі ставце мне лайки. Вось. Ну, ці дизлайки, калі я камусьці вельмі не падабаюся. Ну, паехалі. Пачнем, вядома, са справы Камара Емельянова, бо вось літаральна недавно іх асудзілі, абодвум хлопцам далі па 7 год. Преамбулу я вельмі коротка, думаю, тут усе сачылі. Значыцца, іх прынялі з палічным падчас таго, як яны спрабавалі падпаліць будынак Валадаркі. Яны яго, ну, сам будынак, конечно, не падпалілі, зрабілі такую сімвалічную шкоду.
троху падкапцілі дзверы, там агульныя матэрыяльныя страты склалі рубль 48 копеек. І это была іх другая спроба. Оказывается, каля тыдню таму яны да гэтага ўжо прыходзілі на валадарку, кідалі гэты коктейль Молотова, але ён не запаліўся. І такім чынам іх, судзілі ажно за 2 эпізоды. А яшчэ да гэтага яны закідалі лямпачкамі з фарбай мінскі гарадскі суд, дзе напярэдадні мусілі судзіць Зміцера Паліенку. Вось, все это ім аб'ядналі, панавешалі усялякіх артыкулаў. Я быў на 3, здаецца, судах, ці на 2, я ўжо не памятаю. Да, ну і на большай частцы судоў, так бы мовіць. І потым ім суддзя напрыканцы перакваліфікаваў абвінавачанне на 218 артыкул. Гэта, дарэчы, той же артыкул, які мне хацелі ўляпіць, але мне яго знялі на судзе. І даў ім абодвум па 7 год пазбаўлення волі ў калоніі ўзмоцненага рэжыму. І цікава тут тое, што Камар адразу як толькі іх прынялі, он пачаў цалкам супрацоўнічаць са следствам. Але аб гэтым мы як бы здаваць імляну, аб гэтым мы пагаворым троху пазней. І вот, возьмем гэтую сітуацыю. І калі вы сочыце за навінамі проста ў Беларусі, я нават не кажу пра анархарух, проста за навінамі ў Беларусі, і вы чытаеце навіну пра анархістаў, хутчэй за ўсё 90%, што гэтая навіна будзе аб тым, што анархістаў недзе затрымалі, альбо яны нешта падпалілі. І вось такія вось тэрміны вялізныя, яны спрыяюць чаму? Вось згадайце, недавно перад гэтым была справа Зміцера Паліенка. Таксама графіці нейкае намаляванае, арышт, турэмнае зняволенне, ну там кароткатэрміновае было. Потым бойка з суседам, ну не з суседам, там так, з алкашом нейкім, і зноў затрыманне, і зноў кампанія салідарнасці грамадская. Яшчэ перад гэтым была справа наваполацкіх хлопцаў, якія кідалі гэтыя лямпачкі запальнай сумесю, наваполацкіх, выбачаюсь, івацевіцкіх хлопцаў, якія кідалі лямпачкі запальнай сумесю у бікборд у Івацевічах. І яшчэ перад гэтым было вельмі шмат вельмі падобных справаў, ажно до 10-го года, калі судзілі нас, прыкладна за аналагічнае. Вось уявіце сабе, 10 год прайшло, і амаль нічога не змянілася ў метадах самавыражэння анархісцкага руху і ў метадах ягонага праяўлення сябе, у метадах ягонага дзеяння. Прынамсі, так гэта выглядае для знешняга гледача. Да, насамрэч, внутрыкі многія змяніліся, і шэраг анархістаў перакваліфікаваліся на дзеянні больш разумныя, больш эфектыўныя, прынамсі, альбо сталі задумвацца аб гэтых дзеяннях, што будзе больш эфектыўна. Аднак многія дагэтуль робяць, што робяць, і мы бачым, што цыклічнасць. Ось пра што я хочу сказаць. І якое ўражанне аб анархісцкам руху будзе у знешняга гледача па выніку такіх акцый і па выніку такіх громкіх працэсаў. Атрымоўваецца, што кожны раз, калі мы чуем нешта пра анархістаў, альбо яны нешта кудысьці кінулі, альбо іх ужо судзяць за гэта. У іншых кантэкстах анархістаў не слыхаць. Ну, ці слыхаць, але вельмі мала. І аб якім іміджы можна гаварыць у такім выпадку? Аб якім іміджы перад грамадствам можна казаць? Калі не бачна ніякага канструктыва ў дзеяннях, не бачна адэкватнай праграмы пераўтварэння грамадства, толькі дэструктыў, толькі сімвалічныя акцыі, притом ладным гэта было там у духу анархістаў там на пачатку 20-го стагоддзя, напрыклад, забілі кагось, да, там адыёзнага нейкага карніка, ці там спалілі ментоўскі пастарунак, да, там напроч. Я не кажу зараз, што гэта трэба рабіць, не. Аднак гэта, згадзіцеся, былі ўчынкі зусім іншага плану. А тут нават не рэальны тэрор, пра тэрор тут нават гаворкі не ідзе, хаця тэрміны даюць як за тэрарызм, як што ў Беларусі, што ў Расіі. Аднак тут нават тэрорамі не пахне, гэта проста сімвалічныя акцыі. Усё тое, што не мае на ўвазе, ну, все такія акцыі, якія не маюць на ўвазе рэальнае знішчэнне маёмасці, гэта сімвалічныя акцыі. То бок, нават сам, это не я прыдумаў, сам Емельянаў казаў, моя мэта была паказаць, прыцягнуць увагу, выказаць пратэст. Он не сказаў, што яго мэта была спаліць валадарку. Ну, это відавочна, што гэта немагчыма тымі метадамі, якімі ён спрабаваў. Гэта акцыі насілі сімвалічны характар. Вось. Такім чынам, уражанне у
гледача, ніякага канструктыву, толькі сімвалічныя акцыі і пасадкі пасля іх. Зноў жа задумайцеся, а ці многа людзей захочуць ісці ў такі рух, чыіх сябраў увесь час толькі саджаюць. Ну ось гэта трэба быць вельмі ведаць такім своеасаблівым чалавекам. Да, для кагосьці арэол мучаніка это клас, ён там прыцягвае, але большасць людзей, я вам скажу, нават, ну добра, каменты в Фейсбуке это не такой уже супер паказчык, але вот я сужу по каментарах у розных людзей, не толькі ў сябе ў Фейсбуку і паўсюль, і большасць людзей, калі мы берем такую палітызаваную тусовку, яны спачуваюць, яны абураюцца, што далі такія тэрміны, аднак яны не падтрымліваюць самі дзеянні. Разумееце? Гэта вельмі важная дэталь. Далей, пра правілы бяспекі. Хлопцы спрабавалі зрабіць гэта так, каб не быць пайманымі. Базара нет, тут няма што сказаць. Спробы былі прыняты. Аднак гэтыя спробы, іх было вельмі недастаткова для таго, каб пазбегнуць пакарання. Так, пашлі там пытанняў трохі. Сябры, я на пытанне адказваю па меры прахаждзення па свайму плану стрыма. То бок я прайшоў адно пытанне, прайшоў адзін пункт свайго плана і потым пытанне. Потом пункт, пытанне. Інакш просто будзе такой трохі хаос. Я хочу трохі структураваць. Зараз у нас першая частка. Ось. І потым адкажу пасля першай часткі на вашыя пытанні, якія назапасяцца да гэтага часу. Якія правілы бяспекі яны парушылі? Па-першае, яны былі апранутыя не па надвор'і. То бок гэта адразу было бачна, што нешта не так. Хлопцы былі вельмі лёгка апранутыя, а тое была ўжо позняя восень. Это адзін момант. Это адразу прыцягнула ўвагу патруля. Это, зноў жа, не маі фантазіі, гэта было сказана на судзе. Па-другое, яны выбралі час для акцыі 3 гадзіны ночы. Ну, вы разумееце, што 3-4 гадзіны – гэта такі час, які увогуле найменш прахожых. Это значыць, што любыя 2 чалавекі будуць проста капец як выдзяляцца. Просто іх будзе бачна адразу. Калі ты не сышоў, разумееце, адразу, як толькі ты зрабіў нейкую акцыю, все, адразу патрулі пускаюцца па вуліцах, адразу. І нават калі на вас няма яшчэ арыентыроўкі, а на іх арыентыроўка была 2 хлопцы ў чорным, ўсё роўно вы выдзяляецеся на пустых вуліцах. І хлопец малады, які ідзе па вуліцы у 3 гадзіны ночы, абавязкова прыцягне ўвагу патруля, тому што больш нікога няма. Ну, дураку понятно. І трэці момант, это тое, што яны пасля выраблення гэтай акцыі не раздзяліліся. Пасля таго, як яны яе зрабілі. То бок, уявіце сабе, далі арыентыроўку 2 хлопцы ў чорным, яны збеглі, естественно, по всему району адразу пашлі патрулі именно 2 хлопцаў чорных. Ну, літаральна праз некалькі хвілін яны стаяць на светафоры. 3 гадзіны ночы, нікога няма, стаяць 2 хлопцы, абодва ў чорным. Яшчэ менты казалі, што ад іх пахла бензінам. Я не ведаю, правда гэта ці ўжо ментоўскія дадумкі такія, але калі так, то гэта значыць, што они яшчэ бензін пралілі ў сябе ў пляцаку і мусара гэта як бы унюхалі. Вось. Як мінімум такія памылкі. Але галоўная памылка іхняя была увогуле, як мне падаецца, што яны вельмі рызыкнулі дзеля акцыі, якая будзе заведама неэфектыўнай, не дасць плёну ніякая. Аднак да гэтага я падведу напрыканцы. І зноў жа гэтыя памылкі гэта такія другасныя. Галоўнае пачалося потым, калі іх ужо затрымалі. Калі іх затрымалі і прынялі. Першае, што зрабіў Камар, ён пачаў калі ён зразумеў, што ім пагражае, ён пачаў зліваць Емельянова. Все, гэтага ўжо дастаткова. Разумееце, у нас такая судова-следчая сістэма, што паказанняў аднаго чалавека дастаткова, щоб утопіць другого. І не надо ўжо больш доказаў. Зноў жа, хаця там настолькі іх было няшмат гэтых доказаў, да, у них там ні ў пазногцях нічога не было, ні на відэакамерах не было іхніх твараў. Вось яшчэ 4-я памылка, забыўся, трохі вяртаючыся назад. Яны не прадумалі, што яны скажуць ментам, што як яны патлумачаць сваё знаходжанне ў далечыні ад свайго дома, ад свайго раёну, менавіта у дадзены момант у дадзеным месцы. Яны там нешта казалі пра тое, што гараж, музыкальныя інструменты, аднак гэта гучыць зусім не пераканаўча. Мусара маглі сказаць: так паехалі ў этот гараж, пакажаш мне, што за гараж, а што за музыкальныя інструменты. І все, на этом моменте вся твоя легенда сыплецца. То бок, калі ты ідзеш на такое, у тебя все мусіць быць прыдумана да дробязяў. Што ты тут робіш у гэты момент? Навошта ты тут знаходзішся? Ну ось.
гэта такія именно тэхнічныя памылкі, да, якія зрабілі таксама падкоп пад магчымасць ім неяк апраўдацца ўвогуле спрыгнуць. Але самае галоўнае было пасля. Гэта вся справа фактычна будуецца на паказаннях Емельянова. Не вся справа, а ўсё абвінавачанне. Сорі, Емельянова, Камара. На паказаннях Камара супраць Емельянова. Вось. І выніку чым гэта скончылася, Камар атрымаў 7 год. Гэта таксама ж як Емельянов. Чаму так атрымалася? Камар пачаў спачатку ўсіх ліць, і ён не толькі расказаў пра іхнюю канкрэтную справу, ён там на 16 лістоў нагаварыў оперу. І это нават усё не было агучана на судзе, заўважце. Пра анархісцкія групы, якія ёсць, хто з кім у якім канфлікце, хто ў якіх чаціках у тэлеграме сядзіць пад якім нікам. Усё цалкам, як яны рабілі акцыю, пра свой там шлях рэвалюцыянера, да, у двукосе. Я калі гэта ўсё чытаў, я на гэтым судзе не прысутнічаў, чытаў справаздачу, потым я падумаў, господі, якое шчасце, што я з Камаровым парваў адносіны яшчэ шмат год да гэтага. Па-моему, у 2017 годзе. Я з ім быў знакомы, але калі я раскусіў, што гэта за хлопец, што яго мозг адсутнічае проста напроч, я зразумеў, што не, калі з гэтым чалавекам якшацца, ты раней ці пазней сядзеш у турму, нават калі ты нічога не будзеш рабіць, альбо іншыя праблемы атрымаеш. Так яно і аказалася. Ось. І не было каму папярэдзіць Емельяна наконт Камара. Вот. Такім чынам, гэта яшчэ адзін прыклад. Вось, вяртаючыся. Ён усіх здал, нягледзячы на гэта, ён атрымаў 7 год. Чаму? Таму што на судзе ён паглядзеў, Емельянова падтрымоўваюць, яму там такая падтрымка ідзе кшталту, і я ж тоже хочу падтрымкі, я тоже хочу на судзе быць не сукай, которая всех здала, да, і просіць об снісхаждзенні, а я хочу быць роўным пацаном. Для гэтага он пачаў лупіць па наезжанай схеме. На меня давілі, выдумаў там нейкую сказачную гісторыю про тое, як яго збівалі ў Ічу. Я ў сваім пасце ўжо раней не буду паўтарацца, пісаў, чаму я гэта не веру. Это хутчэй за ўсё хлусня, што яго якабы там унутрыкамерны агент збіў і камеры, і таму ён прызнаўся. Ось. Пачаў расказваць, што на яго ціснулі, што ён адмаўляецца ад усіх паказанняў, ён там увогуле не пры дзелах. Прабачайце. Ні пры чым. І думаў, я зараз спрыгну. То бок ён думаў, я зараз і губазаўцаў кіну, да, з якімі ў яго быў фармальны, нефармальны, не ведаю, дамова была, да, што я зараз вам сліваю Емельянова, а вы мне даеце пакаранне, не звязанае з пазбаўленнем волі. Емельянов едзе, а я іду да хаты. Хутчэй за ўсё 90%, што ў іх было такое пагадненне, бо яны прапаноўваюць яго ўсім, хто ідзе, каго ловяць. Бо это, в прынцыпе, адзіны спосаб ментам, як раскрыць падобную справу, так? Калі абодва пойдуць у адказ, можна з цяжкасцю, даволі цяжка будзе раскрыць. Вось. Магчыма, але это на судзе будзе вельмі не пераканаўча выглядаць. А яны хочуць, каб усё было пераканаўча. Ось. І он думает, сейчас я і губазаўцаў кіну, да, на судзе выйду, такой нормальный пацан, і заодно атрымаю падтрымку, скажу всем сваім сябрам, перед сябрамі, перед публікай пакажу, што мяне катавалі, вось, нібыта мяне там збівалі, поэтому я прызнаўся, і я адмаўляюся ад дачы паказанняў. Да чаго это прывяло, вы бачыце? Губазаўцы падумалі, ты такі разумны, атрымоўвай тада 7 год у плечы. Ось. А анархісцкія арганізацыі, там АЧК, той же я цікавіўся, як бы, звяртаўся да іх, кажу, што, вы будзеце змяняць пазіцыю? Они казалі, не, мы як не падтрымлівалі Камара, так і не будзем. На ягоных словах будуецца ўсё абвінавачанне, аб чым можна казаць. То бок, ён і ад мусароў падтрымку згубіў, і ад анархістаў. Такім чынам, разумееце, калі цябе прыймаюць мусара падчас чагосьці, да, ці не падчас, а проста за групавое злачынства, у цябе ёсць дылема. Альбо ты нармальны пацан і сядзіш у турме. Нармальным пацаном, да, сумленным чалавекам сядзіш у турме, нікога не здаўшы. Альбо ты сукай, здраднікам, які ўсіх здаў, сядзіш, ідзеш на волю. Камар абраў быць сукай, якая всех здала, і яшчэ ў турме. То бок, чым можна казаць. І гэта яшчэ адзін прыклад таго, што не трэба здаваць ніколі не даваць паказанняў на іншых людзей.
Емельянаў у гэтым плане малайчына, ён не агаварыў камара, ён не пачаў, нават ведаючы, што камар яго здае, ён не пачаў валіць яго ў адказ, і за гэта яму рэспект. У гэтым плане на яго варта раўняцца, менавіта ў гэтым плане. Вось. Дарэчы, хачу яшчэ адну справу узгадаць, справу Валавіка, справу антыфашыстаў. Калі вы памятаеце, Ілля Валавік, які атрымаў больш за ўсіх 10 год, ён вельмі актыўна супрацоўнічаў са следствам. На яго паказаннях у вялікай ступені будуецца уся справа. Ён расказваў, хто каго біў, хто дзе ўдзельнічаў, хто што ў фанацкім руху, куды што, даў мусарам поўны расклад. Дзякуючы яго паказанням, наколькі я разумею, былі закрытыя іншыя людзі і знойдзены іншыя людзі, і мусара атрымалі поўны расклад аб фанацкім руху. Карацей, ён як мог стараўся пазбегнуць турмы, даючы мусарам все, што яны хочуць. Ён атрымаў болей за ўсіх 10 год. Вось гэта такі урок на будучыню, проста для ўсіх. І нельга здаваць, просто нельга здаваць, таму што ты робіш, у цябе няма ніякіх гарантый, акрамя слова мусароў, на якое яны плюнуць у любы момант. Вось. А гэты ўчынак будзе валакчыся за табой усё астатняе жыццё. І вось яшчэ пра слова мусароў. Нават зараз пра самую галоўную памылку Емельянова. На яго падкаціў опер губазаўскі падчас следства. Во, бачыце, які ў мяне кубак Радикс. Але адбілася ў ім ручка. Зараз шукаю клей, каб склеіць. Вось. Да яго падкаціў губазавец падчас следства і кажа: раскажы мне тое сёе, і давай задаваць там ему пытанні пра анархісцкі рух, як ён туды прыйшоў, з чым ён там займаўся, якіх адносінах он там з камаром і гэтак далей. Это ўсё ёсць у справаздачах АЧК, гэтая размова. Справаздачы гэтай АЧК я з пасылкамі замацаваў у апісанні. Абавязкова старайцеся прачытаць. Там АЧК зрабіла справаздачы з кожнага з судоў. Там вельмі важная інфармацыя для ўсіх, хто хоча набыць. Калі не будзе сайт адкрывацца, торце VPN. Вось. І ён кажа Емельянову: это нікуды не пойдзе, гэта вось проста між намі. Гэта ў суд ні ў якім разе не пойдзе і прокурорам не будзе скарыстацца. Даю тебе слова афіцера. І Емельянов, вось як быццам яму не 19 год, а не ведаю, прабачце, 11. І ён взяў і паверыў гэтаму слову афіцера. Разумееце? І ўсё вываліў оперу. Зноў жа, ўсё не пра іншых людзей, а пра сябе і пра некаторыя дэталі пра анархісцкі рух. Я думаю, залішне казаць, што ўсё гэта потым было на судзе вывалена і скарыстана супраць Емельяна. Вось табе і слова афіцера. Як можа анархіст, чалавек весціся на слова афіцера, калі 100 разоў пісалася у артыкулах на анархісцкіх сайтах, гаварылася, і ўжо 100 такіх эпізодаў было, што мусара хлусяць, што яны на ўсё пайду, і я пісаў колькі такіх артыкулах. Боже, для каго я іх пішу? Я іх пішу для чаго? Каб для сябе? Да я это ўсё ведаю. Я іх пішу для такіх, як Емельянов, хлопцаў, якія толькі папрыходзілі. І яны потым беруць, вераць у слова афіцера. Ён жа паабяцаў. Разумееце, так крыўдна на гэта. Я зараз так рэзка выказваюсь не таму, што я там хачу залажаць там неяк Емельянова, да? То бок я разумею, што калі ён павёўся на честное слово, да, хутчэй за ўсё ён сам па сабе сумленны чалавек, ён судзіць па сабе, што я калі б даў там честное слово, я не стаў бы падманваць. Вось. Але сумленнасць гэта не абавязкова як бы кемлівасць, да, то бок чаму ён не разумеў, што мусар яго абавязкова падмане, як можна быць такім наіўным, мне вось гэта незразумела, і гэта так меня это абурыла, калі так расстроіла, ведаеце, калі я гэта пачуў на судзе. Такім чынам, я думаю, усім, хто мяне вось 19 чалавек на дадзены момант, усім гэтым 19 чалавекам, якія мяне зараз глядзяць, і ўсім тым 200, якія паглядзяць стрым у запісу, я спадзяюся, зразумела, не трэба верыць слову афіцера, калі яго дае мент. Ён хлусіць. У 99,9% выпадкаў ён хлусіць. Яны на ўсё пойдуць, каб атрымаць ад вас неабходныя паказанні. Таму, калі ласка, не ведзіцеся на гэта, бо ўжо не адзін чалавек сеў, паверыўшы слову афіцера. Вот. І далей зараз уже гэты блок хутка буду сканчаць. Пройдземся вернемся до таго, як гэта ўсё выглядае перад масавай публікай. То бок, глядзіце, атрымоўваецца ўся публічная актыўнасць анархістаў, якая выходзіць у СМІ, яна выглядае так.
Нехта штосьці кудысьці кінуў ці там намаляваў графіці, яго закрылі. Хтосьці кінуў штосьці ў салідарнасць з папярэднім анархістам, яго таксама закрылі. Ну і все, і так далей по кругу, разумееце? Ну, атрымоўваецца нейкі дурацкі круг, ад якога анархісцкі рух увогуле нічога не атрымоўвае. Ён толькі мінусы атрымоўвае. А мінусы ў тым, што актыўных людзей ізымаюць з руха і ізалююць на доўгі час. Мінусы ў тым, што анархісцкі рух вымушаны траціць рэсурсы, час, рознага кшталту рэсурсы, да, і матэрыяльную тым ліку, і час на падтрымку гэтага чалавека. У той час, як яго можна было патраціць непасрэдна на рэвалюцыйную барацьбу, на пераўтварэнне грамадства, яго прыходзіцца траціць на тое, каб падтрымаць таварыша ў зняволенні. Гэта я кажу зараз не для таго, каб у кагосьці комплекс віны выклікаць, да, там, мы там на вас шмат трацім. Не, понятно, што гэта ўсё роўна ў прыярытэце мусіць быць падтрымка сваіх, салідарнасць, ўсё такое. Аднак ці рацыянальна гэта сродкі, якія мы маглі пусціць непасрэдна на нашу анархісцкую рэвалюцыйную дзейнасць, мы вымушаны пусціць, каб выцягваць сяброў з гэтага балота, ці калі не можам выцягваць, прынамсі дапамагчы ім стварыць маламальскі прымальныя умовы у зняволенні. Вось. Зразумейце, сябры, асабліва анархісты, якія мяне зараз слухаюць, мы не масавы рух. Мы не можам сабе дазволіць, каб нашых актывістаў пакавалі ў турмы ў такіх колькасцях. То бок, калі б у нас было 15 000 анархістаў у Беларусі, да, ну базара нет. Адным болей, адным меней, нічога страшнага. А для зараз у Беларусі анархістаў, ну можна, не буду казаць колькі, да, іх, карацей, вельмі мала. А актыўных яшчэ меней. А актыўных, якія яшчэ могуць уключаць мазгі перад сваімі дзеяннямі, яшчэ меней. Разумееце, і кожны чалавек у нас на вагу золата. Мы не можам сабе дазволіць дзеля нейкага эфемернага, нікчымнага выніку, а іхнія акцыі менавіта такі вынікі імелі. Прабачце, не хачу нікога падкрыўдзіць, гэта факт. Дзеля такога нікчымнага выніку адпраўляць людзей у турмы. Але паколькі у нас няма цэнтральнае кіраўніцтва, якое заўтра можа ляснуць там кулаком по столу і сказаць, так, заўтрашняга часу безглуздыя сімвалічныя акцыі спыняем, всім понятно, і все такі, ага, у нас такое няма, да, і ніхто так не можа зрабіць, таму я просто звяртаюся да ўсіх і заклікаю самім зрабіць гэтыя высновы, самім ўсё добра абдумаць, і перад тым, як пачаць нешта рабіць, паглядзець на гісторыю анархісцкага руху хаця б 10 год апошніх, хаця б, якія дзеянні да чаго прывялі, чаго мы дабіліся, чаму не дабіліся. Калі вы самі не ведаеце, ці вам не хапае матэрыялаў у адкрытым доступу, звярніцеся да мяне. Вось непасрэдна да мяне, і я вам раскажу, што было, бо я ў анархісцкім руху ўжо 16 год. Я вам раскажу, што было, як змянялася і што стала. Вось. Праблема ў тым, што няма, чаму ніхто не думае, таму што няма рэфлексіі, няма аналізу. Я гатовы паспрачацца, што ўсе хлопцы, што Камар з Емельянавым і все астатнія, хто робіць гэтыя акцыі, ні да, ні пасля акцыі не сабіраліся гуртом, там, да хаця б 2-3 чалавекі, і не садзіліся, не думалі, так, сябры, мы хочам зрабіць, да прыкладу акцыі, мы хочам зрабіць акцыю. Давайте зараз распішам, што мы хочам ёй дабіцца, якія могуць ад яе быць мінусы, якія рызыкі. Узважым гэта ўсё на вагах і вырашым, будзем мы рабіць гэтую акцыю ці не. А калі мы вырашым, што не будзем рабіць, але нам хочацца чымсьці займацца, мы зараз выпішам нашу мэту, вось рэальную мэту, і сядзем і паўгадзіны хаця б падумаем, а як мы можам прыйсці да гэтай мэты. Возьмем, прааналізуем, што рабілася раней, запытаемся кагосьці і зробім тады нешта класнае, акцыю, ці кампанію, ці суполку, ці яшчэ нешта. А пасля акцыі трэба думаць так, вось, мы зрабілі акцыю, нешта кудысьці кінулі. Вось там гэтае напісалі, гэтае не напісалі, там ператрус прайшоў, там все было роўна, не ведаю, увагу прыцягнулі, не прыцягнулі, і давайте зараз падумаем, сыходзячы з мэты, якую мы сталі, мы гэтай акцыі дабілись, што мы хацелі, ці не? Это называется планаванне. І ва ўмовах, калі у нас, як уже сказаў, абмежаваны рэсурс, калі анархістаў мала, калі акцыі даюцца вельмі дорага, 7 год за лямпачкі і 1,5 рубля, разумееце? Калі акцыі даюцца вельмі дорага, перад кожнай акцыяй анархісты абавязаныя вось так рабіць, займацца планаваннем. Аб гэтым быў вельмі выдатны артыкул
анархія плюс, я яго посціў у сябе ў тэлеграме. Я перад стрымам рыхтаваўся, шукаў па пошуку, не смог знайсці. Але калі знайду, я кіну яго ў апісанні гэтага відэа і яшчэ раз прадублюю у сябе ў тэлеграм-канале. Калі ласка, падпішыцеся на канал, хто яшчэ не падпісаны ў апісанні, абавязкова прадублюю. Там все тое ж самае, што я зараз сказаў, але больш разгорнута і структуравана. Гэтага нічога на сёння няма. Прынамсі, у вялізнай часткі анархістаў. Прынамсі, гэта не было Камара і Емельянова. Прынамсі, гэта не было, я ўпэўнены, у Паліенкі і Чуліцка, якія таксама трапіліся за гэтыя графіці. Я не сцвярджаю, што яны малявалі гэтыя графіці, да? Зараз, потому што яны ў адмове не прызналі сваю віну. Прынамсі, у них, я ўпэўнены, не было гэтага планавання. І мы абавязаныя пачаць яго уводзіць, інакш все нашы акцыі будуць упустую. І пры гэтым з велізарнай рызыкай сесці ў турму. Мы не можам сабе гэтага дазволіць. Гэта нерацыянальнае расходаванне нашых ресурсаў. Вось, і яшчэ што хацеў сказаць у гэтым блоку, што яшчэ на момант і вярнуся, што трэба рабіць. Гэта я ўжо перайшоў да такого пытання, што рабіць. Скажу яшчэ, што калі нешта пачынаеш рабіць, ты мусіш пракоцаць усе правілы бяспекі, якія ўсё ёсць на адпаведных сайтах. Зноў жа, глядзіце спасылкі, я спецыяльна там гэта ўсё сабраў для вас. Все правілы бяспекі, каб не было такіх промахаў, як у Камара і Емельянова. Пайшлі на акцыю 3 гадзіны ночы, да? Калі яны там проста як, не ведаю, як маяк для ментоў, разумееце, светит і з шыльдачкай «Прими меня», разумееце, в 3 гадзіны ночы 2 хлопцы стаять на пешаходным пераходзе, разумееце. Ось, пракоцайце гэта все мікрадэталі, бо яны будуць каштаваць вам у выпадку, калі вы не скарыстаеце іх, доўгі год жыцця, вырваных з жыцця. І самае яшчэ важнае, калі ідзеш на такія акцыі, ты мусіш ведаць, што табе пагражае по закону, і ты мусіш быць гатовы, што цябе за гэта пасадзяць. Калі ты ідзеш, і ты маральна не гатовы да 3, 4, 5, 7 год у турме за эту акцыю правесці, бо гэта прывядзе да таго, што ты хутчэй за ўсё зламаешся і будзеш, калі цябе прымуць, шукаць спосабы, як ад гэтага зваліць, бо на цябе гэтая рэчаіснасць абрушыцца такім шокам, что я-то думал, а тут 7 год. Думаете, Камар думал, что ему 7 год погрожае? Не, он был упэўнены, что он спрыгне на хімію домашнюю, у самым горшым под. А увогуле, я упэўнены, он не думал про гэта. Он думал, что он такі фраер, что он збежыць, і ўсё, яго будзе клас. Да? Мусара ж тупыя, да? Они ж не додумаюцца, як яго знайсці. Ось. І калі робіш нешта, будь гатовы за гэта сидзець. Вось, напрыклад, думаеце, мне не хочацца взять коктейль Молотова і спаліць ментоўскую машину, да? З чалавечага пункта гледжання мне хочацца гэта зрабіць. Я лічу гэта годным учынкам. А я гэта не раблю, потому что я разумею, што ёсць вялікая верагоднасць мне за гэта сесці. І я не гатовы менавіта за гэта сядзець такі тэрмін вялізны. На сённяшні дзень. Я вось зараз кажу пра сёння. Да, пра сёння. У такіх умовах я на гэта не хачу ісці. Па-першае, я лічу это нерацыянальным расходаваннем свайго ресурсу, сваіх год жыцця, да? Траты сваіх год жыцця на то, каб сядзець за одну мусарскую машину. Я лічу, што на волі я змагу больш забіць. А па-другое, я не гатовы да гэта. Да? Вось маральна лічу, што мне это на сёння не трэба. Аднак, ці гатовы я сядзець 15 сутак за пост на сёння не трэба. Аднак, ці гатовы я сядзець 15 сутак за пост в рамках кампаніі «Экстрэміст»? Так, я гэта гатовы. Я працягваю ставіць посылкі на Беларусь, і гэта што я разумею, што гэта тыя рэчы, свядома гатовы пакоць. Конечно, правила их гуни весь час, не травматизация так, что за аббревиатуры термин. Тебе кожен раз то не готов. Это весь час так. И на чего так? Я покажу, любая рызыка мусить быть усведомлена. Лёг, спасибо, люди сегодня затрагивают тему публичности, анонимности сразу. По-третье, могуць ударыць один раз,
падробязі, да, зноў жа там пры канваяванні, але для того, каб біць, каб даў патрэбнае ў хаце. Ён кажа, што яго ў хаце пабіў унутрыкамерны агент. Ударыў, кажа, разоў 10. Элементарна, калі гэта было так, унутрыкамерны агент попадае да дзелов. Разам з тым і мусара. І гэтак далей, да, калі яго збівалі. Таму я не веру словам камара, тым больш я ведаю, што ён сам па сабе, ён, як я кажу, я яго ведаў раней, ён хлус. Ён можа хлусіць. Гэта для яго нармальна. І тым больш ён тут хацеў сябе выгарадзіць. Вось вам 4 прычыны, чаму я лічу, што камара не білі і ён хлусіў. А што там пра матэрыялы праверкі маскоўскі роск, я, не ведаю. І ўвогуле я лічу, што калі цябе б'юць, ты мусіш терпець. 10 разоў ударылі, а твайму сябру 7 год сядзець. Ось давайте узважым гэта на вагах, да? Больш у яго была магчымасць адмовіцца ад дадзеных ужо паказанняў на Емельянова яшчэ на стадыі следства. Окей, яго пабілі, затащили в кабінет, і ён там збіты, у шоку, подпісаўся, што ім далі. Хорошо, допустим. Наступны ж допыт, ён можа взять, адмовіцца. У прысутнасці адвоката, сказать, меня сбили, на меня ціснули, я от всего адмаўляюся, Емельянов не виноваты. Это было бы уже другая размова, потому что он это зрабіў на стадыі следства, а не на суде. Чаму ён гэта не рабіў? Ладно, хрен про него, про камара, уже і так вельмі шмат часу ему делили. Здорово, Микола, як ставишься до беларускага нацыянал-анімешнага руху? Позитивно, конечно, як да ўсяго анімешнага. У меня гэта особо... Одну секунду, я сейчас... Можно их скопипастила з моего поста ў Телеграме? Ось. Но я не ведаю, блин, что лага. Я просто буду працягваць. У мяне так усё нормасик. Калі завісну цалкам, то пачну просто новый стрим. Зараз нормально ці не? Просьба отозваться. Карацей, ладно, хлопцы, у каго лага я нічога не могу зрабіць. Подрубай, хутчэй за ўсё, это на вашем боку проблемы. Ось, потому что у меня я близко интернету, у меня 4 полоски Wi-Fi и все норм. Вот, если у большасці ўсё ж таки норм, то, значит, подключайте дело сети. Я тут буду уже больш коротко казаць, бо і так шмат сказана было про гэта. Перш за ўсё я вам скажу галоўнае. Гэтай справы магло б не быць, калі б адзін з удзельнікаў гэтай групы, якая трэнілася ў лясах, займалася страйкболам, калі б ён не займаўся гандлем наркотой. Ён вырашыў падзарабіць, не ведаю, падзарабіць на рэвалюцыю, магчыма, ці яшчэ нешта, і ўлез у наркабарыжнічества. За што яго прынялі, а за гэта свеціць велізарны тэрмін, як вы самі ведаеце. За што яго прынялі і прымусілі супрацоўнічаць. І потым ён стаў тым сакрэтным супрацоўнікам, які зліваў мусарам гэтую сеть, не тое, што на следстве, а ў працэсе. То бок, разумееце, у гэтай групы быў інфільтраваны правакатар. Такім чому і да таго, што атрымалася ў выніку. На жаль. Вось, таму мараль гэта якая? Калі ты палітычны актывіст, тым больш займаешься чымсьці жорстка нелегальным палітычным, ты просто ад наркоты, просто стараніць, нават у параўнанні з іншымі падобнымі справамі. Гаворка про тое, што мало таго, што і ў працэсе былі і пікеты, і падпісаліся праваабаронцы. Я недавно прачытаў, што, па-першае, навукоўцы падпісалі заяву у падтрымку асуджаных па справе сеці. Настаўнікі напісалі заяву, ўжо больш за 100 настаўнікаў падпісалася, а настаўнікі, я заўважыў, гэта дзяржаўная праца, гэта фактычна дзяржслужачы. Вы уяўляеце сабе, как у Беларусі 100 настаўнікаў, да, падпісалася там за Емельянова, напрыклад. Это просто, нават мне смешна, калі я гэта кажу, да. І увогуле аграмадны быў рэзананс, і СМІ, і праваабаронцы, і ўсё на свеце, і палітвязнямі іх прызналі, і Пуціну 2 ці 3 разы задавалі пытанне пра яго, што нават Пескоў быў вымушаны эту справу каментаваць, разумееце?
І я як гэта расцэньваю? Я это расцэньваю як прызнак радыкалізацыі расійскага грамадства, Таму што я вось колькі сачу за палітычным жыццём, так, у той жа Рашцы, я бачу, што такога ніколі не было раней. Былі прыморскія партызаны, калі нехта памятае, па-моему, у 2010 годзе прыморскія партызаны такія былі, яны забілі аднаго там ці двух ментоў, паспаўлівалі некалькі мусарняў. Вось, і карацей, нават у іх не было такой вялікай падтрымкі. Былі аналагічныя розныя справы, такія ж самыя мутныя, таксама з катаваннямі, там справа АБТО, автономнай баявой тэрарыстычнай арганізацыі. Ну, карацей, розныя, вельмі падобныя, аднак ніколі не даходзіла да такой ступені грамадзянскай падтрымкі. Мне это вельмі нагадала выпадак, калі Вера Засуліч, якая стреляла в Трепова, была потым апраўданая судом прысяжных. А это было, калі памятаеце, у расійскай імперыі якраз не так задоўга да рэвалюцыі, спачатку 5-6 год, потым 17-го. Вось. І гэта вельмі важны момант. Я лічу, што грамадства расійскае настолькі салідарызавалася вакол хлопцаў. І притом, да, все разумеюць, што не ёсць тэрарыстамі, нікога не забілі, але ўсё ж такі все разумеюць, што гэта анархісты, все разумеюць, што это хлопцы радыкальных поглядаў і што яны як мінімум рыхтаваліся да нейкага сілавога супратыву ўлады. І это значыць, што ў прынцыпе у грамадства не выклікае такога вялікага адтаржэння думка аб сілавым супраціве дзяржаве. Разумееце, што нават навукоўцы і настаўнікі падпісваюцца за хлопцаў з радыкальнымі поглядамі, анархісцкімі поглядамі, якія былі гатовыя гэта супраціў чыніць. Да, зразумела, што там сваю ролю ключавую сыгралі і катаванні, і ўсё астатняе, аднак сам факт, разумееце, спачування хлопцам, неважна, што яны анархісты, неважна, што яны хацелі знішчыць дзяржаву, важна, што іх катавалі. Вось, і это вельмі важны момант, і я лічу, ён сведчыць аб пэўнай эвалюцыі грамадства расійскага. Ну і датычна саміх хлопцаў варта сказаць, што яны відавочна былі не гатовыя да таго, што на іх абрынецца. Вось, яны не думалі, што гэта ўсё ўсур'ёз, калі гэтым усё з ім займаліся. Я нікога з іх асабіста не ведаю, трэба сказаць. Аднак я бачу па ўсіх і па паводзінах, і па шэрагу ўскосных прызнакаў, па таму, як яны ставіліся да сваёй усёй дзейнасці, па тых матэрыялах справы, якія былі агучаныя, што было 0 канспірацыі, фактычна. Для такой справы, якой яны займаліся, 0 канспірацыі, 0 спробаў неяк сябе абезапасіць. Аб чым казаць, калі іх пачалі ў лістападзе 17-го года папрынімалі, пачалі катаваць, і толькі ў лютым 18-го аб гэтым стала вядома. Вось мяне, напрыклад, прымаюць пад пад'ездам менты. Праз 2 гадзіны гэта ўжо навесне, разумееце? А яны не прадугледзелі тое, што іх будуць прымаць і могуць пачаць катаваць. Хаця да гэтага ў Расіі, як я ўжо сказаў, было такіх прыкладаў. Вельмі шмат катавалі і там і лжыва абвінавачаных у удзеле ў ідзіл, і лжыва абвінавачаных там у всякіх ультраправых групоўках у тэрарызме. Катавалі. Яны маглі бы прадугледзець, што такое магло з імі здарыцца. Аднак яны думалі, што гэта ўсё як бы гульня, і за што вельмі жорстка паплаціліся. Дарэчы, у апісанні да стрыма ёсць інфа аб тым, як падтрымаць грашова ці не грашова, хаця б лістом Нікіту Емельянова і вязняў па справе сеці. Заходзьце ў апісанні і напішыце вестачку, ім будзе прыемна. Лепш дапамажыце капейчынай, калі можаце. Вось. І на гэтым я сканчаю блок пра анархістаў, пра палітвязняў. Пераходжу да блока выбару, ўжо амаль гадзіну базарю, проста капец. І калі у вас яшчэ ёсць па гэтай тэме пытанні, ось прямо зараз пішыце ў чацік, не адкладайце. Я зараз зноў пагляджу, якія у нас там пытанні назапасліся. Ты приедешь на площадь, Егор Каминский пишет, ты приедешь на площадь, коли выборы 2020 будут, ці не?
Я прашу вас, не задавайце мне такія пытанні, у якіх ці буду я ўдзельнічаць у вулічных акцыях і калі так, то ў якіх. Я не ведаю, гэта ну это трэба тлумачыць, да, чаму не трэба такія задаваць пытанні на публічных стрымах. Так, далей пытанне не аб гэтым, не аб гэтым. Как думаешь, может ли быть так? Так, я гляжу, что по блоку с политвязнями пытания больше нема, тогда и поехали по выборах. Как думаешь, может ли быть так, что Ермошину отправят в отставку, пройдут честные выборы, и Лукашенко автоматически уйдет? Ходят слухи, что Ермошина может уйти со своего поста. Отказываю на пытание. Нет. Так не может быть, и так не будет. Тут не треба быть бабкой Вангой. Все, поехали зараз по выборах. Что я хотел сказать? Ну, давайте я вам спочатку расскажу, до чего домовились наши оппозиционеры. Яны дамовіліся 5 апозіцыйных груп. Гэта БХД, За свабоду, БНФ, АГП, яшчэ одна, забыўся. Дамовіліся, што яны будуць абіраць разам праз праймерис адзінага кандыдата на выборах. То бок там такая хитрая сістэма праймерис, я не буду зараз вам пераказваць. Сутнасць тым, што спачатку выборы ідуць актывістамі гэтых партый, яны абіраюць, потым з інтэрнэт-галасавання нейкім чынам будуць уцягнутыя звычайныя людзі. Вось, і выніку гэта не будзе, гэта будуць выборы, каго абралі самі як бы актывісты. Вось, аб сваіх амбіцыях на сёння заявілі 5 чалавек. Гэта стаць такімі адзінымі кандыдатамі ад апазіцыі на выборах. Гэта Павел Северынец, Вольга Кавалькова, Юрась Губарэвіч. Так, секунду, я зверуся ў сябе, каб вам памылку не всунуць. Да, Северынец, да, 4 чалавекі. По-моему, 5 з Канапаскай разам, вось толькі недавно прачытаў, зараз нават чэкнуў. Гэта не вельмі важна, але так для дэталяў. Да, 5. Все я правильно ў пачатку казаў, 5 разам з Канапаскай. Разам з Канапаскай 5 чалавек заявілі, што хочуць быць адзінымі кандыдатамі ад апазіцыі на выборах. Я думаю, усім зразумела, што улада не дазволіць такога, каб быў адзін кандыдат ад апазіцыі супраць Лукашэнкі. Ніколі яны ўжо такога не дазволяць. Абавязкова будуць нейкія марыянетачныя кандыдаты. А-ля Дмітріев, а-ля Улахович, Гайдукевич. По-моему, Гайдукевич уже тоже сказал, что туды пойдзе. Таким чынам, важна не дапусціць кансалідацыі апазіцыі. Увогуле трэба, каб нейкі адсотак выбараў адцягваў. Што магу сказаць пра гэтыя выборы? Дакладна пра стратегію. Ну, як я ўжо сказал, адзінага кандыдата дакладна не будзе. То ўжо тут усё размазваецца. І зноў наша апазіцыя наступае на адныя і тыя ж граблі. То бок 5 год назад ім далі, як бы так памягча выразіцца, пакуріць бамбука, да? Зараз ім таксама, і 10 год назад было тое ж самае, в 2010, 2006, толькі разняцца сцэнары, да? Дзесьці плошча, дзесьці няма плошчы, дзесьці фэйл. І раз за разам яны ідуць у гэты спектакль, які для іх замысліў Лукашенко. Разумееце, выбарчая ўся сістэма яна цалкам у руках дзяржавы. Таму дзяржава ніколі не дазволіць зрабіць так, чтобы ў гэтай сістэме перамагла апазіцыя. Это тое ж самае, што ты напісаў зараз іск у суд на Лукашенко, і прыйшлі менты, затрымалі Лукашенко. Вось людзі, якія
ідуць на выбары і кажуць, што мы зараз там пераможам Лукашэнку. І людзі, якія пішуць заяву ў міліцыю на Лукашенка, каб чакаючы, што міліцыянты зараз прыедуць у Дразды і скруцяць Лукашэнка і адвезуць у пастарунак. Это вот прыкладна адно і то же, разумееце? То есть просто улецевшыя нейкія, альбо улецевшыя, альбо заведома там людзі, якія жывуць на планеце Нібіру, разумееце, з анунакамі разам. І галава іхняя у анунакаў, а не ў Беларусі, у Мінску, разумееце? Гэта вось прыкладна такія ж самыя людзі, альбо хлусы, альбо цынічныя хлусы, такія вось як Дмітрыеў, да, якія кажуць, я перамагу, альбо яны уже многія, ведаеце, уже прайшлі гэтыя стадіі, да, там атрицание, торга, яны уже адразу прыйшлі да стадыі прыняцця, яны уже говорят, да, мы не победим. Понятно, что мы не победим, понятно, что режим нам не дазволіць гэта ж быць, але мы туды ідзем, каб пратэсціць нашу партыю, каб удзельнічаць, мабілізаваць наш актыў, ну і чытаць гэта трэба як так, што каб атрымаць грошы, каб атрымаць гранты, разумееце, то ж паўсюль тут хаваецца пэўны матэрыяльны інтарэс. То бок заходнія структуры, НДА, донары, яны выдзяляюць пад кожную гэту выбарную праграму пэўны бюджэтик. Гэты бюджэтик піліцца, і апазіцыйны лідар, які себя прадстаўляе кандыдатам, ён можа безбедна жыць пэўны адсотак часу. Вось. І яны ўсе зараз кажуць, што мы не выйграем выбары, ну не ўсе, многія з іх, вось прынамсі гэтыя 5, яны кажуць, да, зразумела, што нам не дадуць выйграць. Пытанне, нахрен вы туда ідёце, если вам не дадуць выйграць? Калі ты удзельнічаеш у выбарах, так для таго перамагаць у іх. У гэтым сэнс выбараў. Ты удзельнічаеш для таго, каб дарвацца да ўлады. Калі ты разумееш, што ты да ўлады не дарвешся, ідёш на выбары, ну ты падманваеш людзей. Ты падманваеш людзей і яшчэ удзельнічаеш, легітымізуеш гэты ўвесь рэжым, паказваеш, што да, я прымаю вашыя правілы ігры, да, я іду на гэтыя выбары, я веру ў то, што гэта сапраўдныя выбары. І ты можаш потом 100 разоў говорить, я не верю, нет. Но если ты стоишь в предвыборном пикете, ты дзеяннем подтвердил свою веру. Вось. І я тут прабегся, у каго якія стратэгіі, да, спецыяльна для вас даведаўся. Вось як мінімум 3 стратэгіі ўжо намалявалася у апазіцыйных лідараў аб тым, як скарыстаць гэтыя выбары на шкоду рэжыму. Юзер маю рацыю, вельмі смешны мем зрабіў у папярэднім чаціку. Дарэчы, вельмі трапна, што я тут распінаюсь, тлумачу падводныя камяні, дзялюся сваім досведам, рассказываю про справу сети, даю анализ помылок на стриме, а стрим мне, а ты пойдешь на площу у 2020 годзе? Ну, нікога не хочу пакрыўдзіць, да, чалавека, які задаў гэтае пытанне, але, ну, скажем, прямо, конечно, ну, не ў тэму троху было, і ўвогуле, ну, як гэта задаваць такія даваць? Думаю, кожны мусіць сам разумець. Ладно, будем працаваць, як працуецца. О, ўжо 11 чалавек, ну выдатна. Сабраліся, я так разумею, все тыя, каму было найбольш цікава у папярэднія разы. Вось. Ну, я потым уже дапоўню свой стрым гэтыя, ці зараз дапоўню тады апісанні. О, Рэнні, здарова, новыя людзі, Yellow Man. Вось чамусьці у мяне кампухцер так гудзіць, раве, как быццам у него не один стрим запущены, а 10 як мінімум, разумееце? Я уже, позакрываў усё, хаця гэта не мусіць уплываць, тому што у меня, ну, типу, комп даволі моцны. Ось. Все, зараз я раблю апісанне для відоса. І мы з вами працягваем. Чаму апісанне трэба зрабіць зараз? Бо новыя людзі далучаюцца да стріма, і они должны бачыць усе мае спасылачкі. Через Петровского из Белой Руси. И то, что он говорит, можно понять, что хочет власть от этих выборов. А именно деполитизация, наверное, хотел сказать, население, недопуск протестов. Это он сказал про сценарий 2010 года. Вітання, кекус по кекус, вітання, вітаю. Толькі не вісні. Рэнні, а
ты пойдзеш гуляць у Майнкрафт? Нет, я ніколі ў жыцці не гуляў у Майнкрафт. Я зараз гуляю у героя ў трэціх, клінок Армагеддона. Праходжу, я яго ўжо праходзіў у дзяцінстве, зараз другі раз. І зараз у Д'яблу другую я гуляю, я навучыўся рубіцца па батлнету, і мы зараз з таварышам, карацей, рубімся ў Д'яблу, пакуль першы акт праходзім. Вось. Так, далей ідуць разважанне. Паставіў калакольчык, Егор Моўчан. Дзякуй табе. Так, 16 чалавек, ну вось выдатна, мы і сабраліся. Пагналі. Да, я зразумеў, Рэйні, твой прыкольчык. Пагналі. Так, на чым мы спыніліся? Пратэсты. Я сказаў, што наступаюць на адны і тыя ж граблі. І мы пачалі аналізаваць стратэгіі розных палітычных сілаў на гэтыя выбары. І вось я расказваю, што хоча народная грамада. У іх задумка такая, каб сабраць ініцыятыўныя групы, скарыстаць гэтыя пікеты для агітацыі супраць улады і потым сказаць: вось вам Статкевіч, рэгіструйце. Статкевіча, вядома, не рэгіструюць. Гэта нагода для плошчы. І агульны пасыл у народнай грамады такой, што гэтая плошча, гэта апошні шанец, гэта калі вось не гэтая плошча не праканае, то Беларусь знікне з мапы сусвету, што нам патрэбныя пратэсныя акцыі і інакш гамон. Вось. Гэта першае. Ну, ось апошнім пунктам у них ідзе: акции протеста организовать в юридической форме пикетов по сбору подписей за выдвижение кандидата. Да, дарэчы, усе гэтыя тры стратэгіі, якія ёсць у нашых апозіцыянераў, я пакінуў таксама з спасылкамі і ў апісанні. То бок я спецыяльна глядзеў, шарсціў, што па чым. Вось. Гэта была стратэгія Статкевіча і ягонай банды. Зараз стратэгія Паўла Северынца. Стратэгія Паўла Северынца, ён кажа: ламаць рэжым, ламаць стратэгію рэжыма і пачаць пратэсныя акцыі яшчэ да таго, як пачнуцца выбары. То бок у нас на працягу ўсіх год было пратэсныя акцыі ў дзень абвяшчэння вынікаў, а тут у працэсе выбарчай кампаніі. І, маўляў, тым самым мы зламаем сцэнар рэжыму. І тут трэба сказаць, ну, ведаеце, хоць нейкі такой лойс паставіць, да, Северынцу за тое, што ён хоць адзін з немногіх, хто пастараўся у рэшце рэшт троху змяніць вот гэты звыклы паттерн, які быў увесь вось гэты час. То бок зрабіць троху па-іншаму. Паглядзеў, ну в натуре апошнія 4 выбары, 4 адзін за другім выбарчых кампаній, мы робім акцыю дзень пратэсту, і сканчаецца яна аднолькава. Дзень выбараў, і сканчаецца яна аднолькава. Давайте, можа, у гэты раз паспрабуем зрабіць раней. Но на жаль, ні на што больше яго не хапіла, акрамя як сказаць: ну так мы не можем, не будем рабіць у дзень выбараў, зробім загадзя, до таго, як адбудуцца выбары. Вось, это другое. І трэцяе пытанне, трэцяя прапанова, гэта стратэгія лідара руху за свабоду Юрася Губарэвіча. Некалькі тысяч маленькіх плошчаў на выбарчых участкаў. То бок на кожным выбарчым участкі, ці прынамсі на большасці з іх збіраюцца па 10-15 чалавек для ціску на сябраў выбарчых камісій. То бок яны прыходзяць і пачынаюць далбіць гэтых сябраў выбарчых камісій і патрабуюць сумленнага падліку галасоў. Вось. Для гэтага трэба, для такой стратэгіі, увага, каля 60 тысяч чалавек. І не проста пратэстоўцаў, а актыўных і, я б сказаў, нават агрэсіўных людзей, якія гатовы прыходзіць, стаць рукі ў бокі і сказаць: так, а ну-ка мне тут считайте голоса правильно. Вось. Адкажыце самі на пытанне, ці ёсць у нас на сёння ў Беларусі 60 тысяч такіх людзей. Ну, калі вам цяжка на яго адказаць, узгадайце, колькі сабралася на акцыях у абароны незалежнасці. Вось. Зараз я прабягусь коротка, што я думаю па гэтых усіх трох праграмах, трох стратэгіях, і
наколькі яны рэальныя і што насамрэч, на мой погляд, трэба рабіць на выбарах. Але перад гэтым пагляджу, што ў гэтаму чаціку панапісвалі. Дарогі няма, да, вельмі шкада насамрэч, куды ён збег, не вытрымаў. Зрабі, можа, відэа, як хадзіць на вулічныя акцыі, каб цябе не спалілі і потым штраф не далі. Можа, ёсць такія парады. Парада такая, апранайце маскі на акцыі. Ось. Калі вас могуць затрымаць, да, за нашэнне акцыі, маскі, як гэта было з анархістамі. Аднак вось на апошніх акцыях у абарону незалежнасці было шмат людзей у масках, ніхто іх не затрымліваў. Вось вам вынік. Гэта адзінае насамрэч, што на мой погляд можна зрабіць. І яшчэ зразумела, што чым больш шматколькасная акцыя, тым меней верагоднасць быць пасля яе пакараным, арыштаваным. Таму хадзіце на шматколькасныя акцыі, на масавыя акцыі. А так гарантыі вам ніхто даць не можа, можа толькі павысіць узровень сваёй бяспекі. Раю карыстацца маскамі. Так. Не знойдзецца гэтулькі людзей, вядома. Ну, вядома. А па мабілі могуць вылічыць? Так, могуць. Могуць. І ўжо было... Я раней думаў, што яны толькі па адміністратыўкам, дакладней толькі па крымінальным справам шчэмяць людзей, вылічваючы мабілы. А вось нядаўна было справа Ціхановскага, і яго вылічылі па мабіле. Аднак, чаму я не прыгадаў гэта, таму што гэта датычна толькі актывістаў, чый мабільны тэлефон нумар рэальна ведаюць. То бок, калі ты вядомы актывіст, цябе, да, вылічаць па мабіле. Калі ты нейкі ноунейм, яны 90... Ну, як ноунейм, я маю на увазе чалавек, да, невядомы органам, яны гэтым не будуць запарвацца. Вось. І калі цябе не ўзялі на месцы пасля акцыі, ну, ці там у бліжэйшы час табе не прыйшла позва, і ты быў калі дакладней, ты быў у маске, і цябе не прыйшло ніякая позва, і цябе не затрымалі прямо на месцы, 99,9, што ніхто цябе па мабіле не будзе вылічваць. Але, конечно, калі ты Сергей Ціхановскі, ці там Максим Вінярскі, і ты на судзе яшчэ адмаўляеш, што ты быў на гэтай акцыі, да, яны могуць рэальна для судовага разбіральніцтва нават па адміністратыўкі запытаць даныя з мабільнага тэлефону, з соты. Аднак тут ёсць такі нюанс, ведаеце, двойственныя. Не браць мабілу ўвогуле класна. У меня нават есть цэлы падкаст, прысвечаны таму, як жыць без мабільнага тэлефону. Вось гэта да пытання ад бяспекі аб акцыі. Я папрашу памагаць сваю кінуць падкаст, як жыць без мабільнага тэлефона зараз у чацік мне. Вось. Пракоцайце гэты падкаст, то бок вельмі карысна сапраўды не карыстацца мабільным тэлефонам і тым больш не цягаць яго на акцыі. Аднак ёсць нюанс. Калі цябе затрымаюць прямо на акцыях, ты не зможаш аб этом нікому паведаміць. Ні сабрам, ні праваабаронцам, нікому. І пэўны час ніхто не будзе ведаць, дзе ты. То бок тут такое двойственнае і можна і так, і так. То бок самі глядзіце, што вам важней. Тут няма такого універсальнага рэцэпту. Что должно произойти, чтобы народ устроил общенациональную забастовку? Мусіць адбыцца пагаршэнне, рэальнае пагаршэнне умоваў жыцця людзей, і мусіць гэтаму паспрыяць актыўная прапагандысцкая дзейнасць апазіцыі і у прыватнасці прафсаюзаў. Вось. Больш агульнанацыянальны страйк без разветвлёнай разгалінаванай сеткі прафсаюзаў немагчымы. Ну, прафсаюзаў, ці можна это па-іншаму назваць, не абавязкова там мусіць быць як зарэганыя прафсаюзы, просто працоўных суполак, скажем так, як бы они ни были оформлены. Когда белорусы, как украинцы, свергнут батьку? Я не ведаю, про якого батьку. Свайго батьку я звергаць не збіраюся. Вось. Да, і далей правильно написали Мікола Ніванга. Лукашенко мне не бацька. Вот я реально не люблю, когда яго бацькай называюць. Якой нахрен бацька? Вось. І я не магу гэтага ведаць. Таму што гэта не ў маёй уладзе і вызначыць, калі гэта адбудзецца. І самае галоўнае, на гэтае пытанне ўплывае такая колькасць фактараў на тое, калі скінуць Лукашэнку, што спрагназаваць іх не ў сілах не тое, што я, а не адзін аналітык. Хоць вы возьміце зараз усё ЦРУ, усё, все аналітычныя аддзелы, яны вам не скажуць, калі скінуць Лукашэнку. І тым больш не магу гэта я. Нават яны з іхняй інфармаванасцю вам не дадуць адказ. Калі вам нейкі аналітык, будь то з Расіі, вось часта любяць такія загалоўкі,
политолог сказал, что Лукашенко не проживет там и 2 лет. Или там аналитик. Режиму осталось полгода. Ну, уже Статкевич такой казал уже 3 года тому и 2 года тому. Все, режиму полгода осталось, и все, и торба. Или там год максимум и Россия нас захопить. Вось максимум год, и все, и нема Беларусі. Колькі я такого уже начытаўся на разных сайтах ад розных wannabe палітолагаў, ад розных типу аналітыкаў. Калі вы такое чуеце і вам даюць адразу канкрэтныя тэрміны, адразу ведаеце, што гэты прагноз фуфел, а чалавек, які яго робіць, это фуфлагон. Ну, прабачце за такія жаргонныя словы, да, ні адзін паважаючы сябе аналітык не будзе даваць такія прагнозы. Гэта дылетантізм і глупства. Яны нічым не абгрунтаваныя. Няма увогуле ніякіх абгрунтаванняў, щоб сказаць, што через год Лукашенко свергнуць. Ты не можаш гэтага ведаць. Ну, такая колькасць фактараў, якія не прагназуюцца ў прынцыпу. Разумееце? Таму не слухайце, калі вам нехта кажа, нейкі іншы стрімер, блогер, ці там скажа, режиму осталось полгода. Ну, можна сразу крестик у версі нажаць на такога блогера і больш туды ніколі не заходзіць. Вось. Зараз пройдземся па нюансам гэтых стратэгій. Стратэгія народнай грамады. Ну, зразумела, яны хочуць зноў жа скарыстаць гэтыя выбары. Прэтэнзія ў меня самая галоўная адна. Яны будуць, канешне ж, увесь час паўтараць, што гэта не выбары, што мы тут просто карыстаем сітуацыю. Аднак усё роўна, калі яны, я ўжо сказаў, калі ты паставіў палатку, значыць ты прызнаў, што ёсць выбары і ты прыняў у іх удзел. То бок яны ўсё роўна нават са сваёй стратэгіяй просто скарыстаць, дададуць пэўную легітымізацыю этому працэсу. Гэта адзін момант. Другі момант, хорошо, а калі ўлада зарэга Статкевіча, вось допустим, реально они возьмут и зарэгаюць Статкевіча, что далей? Ну, хорошо, ён выступіць по тэлебачанню. А што, Беларусі хочаце сказаць, тэлебачанне такі вырашальны фактор? Ужо ў 10-м годзе яно не было таким вырашальным, а сёння, ну, хорошо, ему дадуць выступ по тэлебачанню, які, дарэчы, яшчэ адцэнзуруецца перад гэтым. Я думаю, не дадуць на плошчадь заклікаць праз тэлебачанне, тому што з 10-го года ўсе выступы ідуць у запісу, і з іх все лішняе выразаецца. І што далей? Хорошо, зарэгаюць. Вось, допустим, а рэжым захоча зламаць іхнюю стратэгію, возьме і зарэгае Статкевіча. І што яны будуць рабіць? Рыхтаваць опять вось гэты апакаліпсізм, да, фінальную плошчу, на якой вырашыцца вырашальны дзень у лёсе Беларусі. Колькі ўжо такіх вырашальных дзён было? Чым ўсё сканчалася, вам добра вядома. Ось. Таму я супраць гэта апакаліпсізма і накручвання, і ўвогуле не думаю, што калісьці што такі дзень будзе. Это не будзе ні адзін вырашальны дзень і не тыдзень. Ось. Таму я хочу нагадаць, што усе самыя буйныя пратэсты ў Беларусі ў апошні час, яны здараліся, пачынаючы з 2010 года, не ў звязку з выбарамі. І таму думаць, што менавіта на выбары людзі пайдуць для таго, каб адстаяць свой выбар прэзідэнта, я думаю, не варта. Яны, хутчэй, людзі рэальна ў Беларусі на сённяшні дзень, за чаго могуць падняцца, так гэта за сацыяльны пратэст. То бок, калі у ім у кішэню дзяржава залезе і нешта адтуль забярэ, як было ў 17 годзе. А дзяржава не дурная. Не трэба думаць, што не дэбілы там сядзяць. Яны не будуць такога рабіць, а тым больш перад выбарамі, калі грамадства троху наэлектрызаванае, калі ўсе на падхваце і толькі чакаюць, пакуль улада дзесьці аступіцца. Яны не будуць гэта рабіць, прынамсі, падчас выбараў. Вось. Я ўжо казаў аб гэтым у адным са сваіх стрымаў, што мой прагноз, што ніякіх рэзкіх рухаў дзяржава не будзе рабіць ось да жніўня, 31 жніўня 2020 года. Таму я не думаю, што Статкевіч зможа праз сваю стратэгію, нават мабілізаваўшы ўсе свае пікеты, сабраць вырашальную колькасць людзей на плошчу, якія да таго ж былі б гатовыя да доўгатэрміновай акцыі пратэсту. Я не бачу для гэтага ніякіх прадпасылак. Нават на туніяцкія пратэсты, дзе рэальна ўжо была праблема. Ну вы згадайце, максімум у Мінску збіралася колькі? Да 3000 чалавек. Это была першая акцыя 17 лютого. Выдатна я памятаю, я на ёй быў. 3000 чалавек максімум. Вось вам пакуль што межа. Згадайце акцыю за незалежнасць Беларусі. 1200 чалавек. Чаму зараз пад выбары Статкевіч разлічвае, што ён збярэ
ад 10 тысяч і болей, пра меншая колькасць нават няма. Я не разумею, на чым грунтуецца гэты аптымізм. Стратэгія Паўла Северынца. Усё тое ж самае, што я сказал вышэй пра Статкевіча, і я не лічу, што дзеля свайго выбара збярэцца, тым больш да самога дня выбара такая колькасць людзей. Чаму? Таму што інстытут выбараў у Беларусі да такой ступені дэвальваваўся, да такой ступені людзей яго не вераць, што яны не пойдуць пратэставаць у такой колькасці, у якой гэтага хоча Северынец. Зноў выйдзе апазіцыйны актыў. Зноўку выйдзе нейкая натхнённая частка моладзі, якія наслушаюцца там гэтых прамоваў, да, падумаюць, да, все, зараз перамога, вось не заўтра, значыць, ніколі. Выйдуць, получаць па гарбу дубінкай ці там штраф, і на бліжэйшыя 5-7 год страціць увогуле будзе-які імпэт да палітыкі. Хутчэй за ўсё будзе так. Зноў жа, я не кажу нікому, што трэба не выходзіць. Магчыма, я і сам пайду на плошчу, я буду глядзець па абставінах, да, наколькі ўсё там. Магчыма, ўсё ж такі ўлада зробіць нейкі рэзкі крок, ці настолькі пагоршыцца эканамічнае становішча, што ўладзе, яна не зможа залатаць ці дыры, да. Альбо адбудзецца нейкі нечаканы акт, напрыклад, міліцэйскага гвалту. Вось, дарэчы, у арабскіх краінах гэта стала нагодай для рэвалюцыі. Да? Вось спарадычныя вось гэтыя акты ментоўскага гвалту. В Марокко так было, у Тунісе так было. Гэта вось проста іскра, якая запаліла гэтае полымя і адразу ўсё выбухнула. Можа і так адбыцца ў Беларусі. Гэта нельга выключаць. Аднак на сённяшні момант я бачу так, што этого не будзе. І ўлада будзе башляць, людзям закармліваць іх, каб толькі яны до 31 жніўня сидзелі на жопе роўна. І трэцяя стратэгія – это стратэгія Юрася Губарэвіча, для якой трэба 60 тысяч чалавек, якія раздробяцца на 10-15 чалавек і прыйдуць ціснуць на сябраў выбарчых камісій. Мы опустим той момент, что 60 тысяч человек не зберэцца. Возьмем другой момент. Добра. Вось мы возьмем гэтую фантастычную карціну, якую чакае Губарэвіч, том, что все будзе ништяк, и 60 тысяч человек мобилизуются. Слушайте, если в Беларуси знойдется 60 тысяч человек, якія готовыя на конфликт з выбарчымі камісіямі і з ментамі на этих камісіях, так их просто собрать в одном месте, и праз 3 дні Лукашенко не будзе. Калі будзе 60 тысяч человек готовых рызыкаваць, этого достаточно для того, каб замуціць паспяховую плошчу і скінуць рэжым. Вось гэта я, хоць не буду чуванга, я вам гэта кажу. 60 тысяч человек. Ніколі яшчэ столькі не збіралася на маёй памяці. Кажуць, што ў 96-м годзе прафсаюзы вывели, но там было людзі, якія выйшлі па закліку, а не для того, каб рамсіць рабіць рэвалюцыі, да? Нават на плошча 2010 годзе, зноў жа, калі вам расказваюць, что там было 100 тысяч человек, там называют некія заоблачныя лічбы і 100, і 50 тысяч, там я не быў, я ўжо сидзеў на той момант, аднак я ведаю людзей, якія былі. Рэальная колькасць людзей там была 20-30 тысяч человек, не больш за 30. Вам каждый кажа, там 100, гэта хлусня. Людзі выдаюць пажаданыя, там чуть ли не до полумиллиона называюць. Выдаюць пажаданае за наяўнае, альбо глядзяць на эту карцінку, калі людзі расцягнуліся по праспекту і ствараецца ўражанне, што іх просто вельмі шмат. Насамрэч людзі просто расцягваюцца, калі яны ідуць калоны. Вяртаючыся, так вось, калі у нас будзе 60 тысяч, то не трэба стратэгія Юрася Губарэвіча. 60 тысяч актывістаў – гэта дастатковая лічба ў умовах Беларусі, каб зрабіць рэвалюцыю. Вось. І вяртаючыся, я хочу сказаць, добра, допустим, яны зберуцца і націснуць на выбарчыя камісіі, і ты паднімуць лапкі і скажуць, да, все, мы ж лічым, як есть, Губарэвіч прэзідэнт. І што далей? Куды потым ідуць гэтыя лічбы? Яны ідуць нашай старай сяброўцы Лідыі Ярмошынай, якая лёгкім движением рукі 68% за Губарэвіча, допустим, да, ператварае у 83% за Лукашенко. То бок я пра што кажу, што важна, хто абвяшчае, а не хто лічыць. Тому што, як я ўжо сказал, сістэма адлажана пад ноль полностью, яна падкручана з усіх бакоў, яна апрацаваная ўжо і не раз праявіла сябе ў дзеянні. І нават такія накладачкі, як запаленыя, там, апечатаныя гэтыя урны, да,
такія накладачкі як вкідванне масавых бюлетэняў, яны просто робяць покерфейс і кажуць да ўсё клас, яны не нарушаюць агульную карціну. Нават калі такіх відосаў будзе 100, нічого гэта не зменіць. Я ж сказал, што інстытут выбараў настолькі ўжо дэлегітымізаваны ў вачах людзей, што болей дэлегітымізоўваць яго няма сэнсу. Ось. Ну, зараз я прачытаю чацік і потым скажу, што трэба, на мой погляд, рабіць. Ну вось, Рэй неправільна піша. Аналітыка не працуе нават у іншых сферах. Казалі, што ў гэтым годзе ЗПЛ можа на новых айфонах зрабіць рэкорд, толькі вось цяпер каранавірус, усе заводы зачынены. Ну, все правильно, прилетит чорны лебедь, да? Что такое чорны лебедь? Вось, я думаю, ведаць, есть такая тэорыя у цікавого чувака такого, палітолага Насіма Талеба. Да, вось, чорны лебедь – гэта такая неспадзяванка, якую ніхто не чакаў, як, напрыклад, каранавірус. Я вось, напрыклад, да, там хацеўся не ведаю, закупіць з Алиэкспрэса штосьці, а Алиэкспрэс, наколькі я чытаў, запыніў дастаўку ўжо. Вось калі ласка. І вось я себе напланаваў. Што такое это планаванне? Таму увогуле ўсе планаванні больш, чым на год, на 2, калі гаворка ідзе пра глобальную палітыку ці эканоміку, гэта ўсё фу-фел. Іх можна толькі рабіць, ведаеце як? Іх можна рабіць у фармаце здагадак. Вось я так часта раблю. Напрыклад, я кажу, з высокай долей вероятнасці праз год будзе, праз 5 год будзе так, так і так, з высокай долей. Это максимум, што можна сказаць. Але ніяк не ў сцвярджальным тоне. Беларусы понимают украинский язык? Так, разумеют. Yellowman пишет, нет гражданского общества, о каком свержении Луки может идти речь. Это не так. Грамадзянская супольнасць у Беларусі ёсць. Не трэба казаць, што я не маю, гэта не адпавядае рэчаіснасці. Яна ў многіх момантах, яна не горшая, чым у іншых краінах постцалка. У яе есть свае абмежаванні. Калі ты думаеш, што грамадзянская супольнасць гэта нешта такое, што можа ў любы момант свергнуць прэзідэнта, то не. Грамадзянская супольнасць гэта кое-што зусім іншае. Яно ў Беларусі. Я не хочу зараз прыводзіць доказы і прыводзіць там пацверджанне, это не датычна тэмы, але грамадзянская супольнасць у Беларусі є. Дастаткова, ну, один толькі доказ прыведу. Паглядзіце, колькі прагляды і стрымы нашых блогераў топавых збіраюць. І што яны пішуць, людзі там. Ось. І параўнаць гэта з насельніцтвам Беларусі. Адны і тыя ж граблі, нічога не трэба і разумець у іх дзеяннях. О, серый кот далучыўся, здароўкі. Што тады ты прапануеш? А вось зараз дачытаю чацік і раскажу, што я прапаную. Блин, Yellowman просто мне зафлудзіл весь чацік, адне ягонае паведамленне. Так, поехали. Далей, што я лічу трэба рабіць? Байкот трэба рабіць. Ось, я, магчыма, вас не здзівіў гэтым, але мне падаецца, глядзіце, я растлумачу чаму. Значит, па-першае, важны факт, што установка на байкатаванне выбараў, яна сугучная настроем большасці насельніцтва. Гэта ўжо важна, і гэта дае нам вельмі добрую фору. Колькі людзей зараз гатовы прагаласаваць за Статкевіча? Ну, положим, 2% насельніцтва, якія ось прямо яго фанаты, якія сёння гатовы. І Статкевічу трэба прыкласці аграмадны рэсурс, каб гэта 2% ператварыліся ў 52, напрыклад, да? А для таго, каб пераканаць людзей не ісці на выбарчыя ўчасткі, нам такі рэсурс прыкладаць не трэба. Бо агромная колькасць людзей, не буду зараз казаць, колькі, можа 30%, можа 60-70%, і так на іх не пайдуць. Разумееце? Важны момант. Вось. Адразу хочу сказаць, я ўжо пачынаю вылятаць некаторыя рэч, уже амаль 2 гадзіны размаўляю. Адразу хочу сказаць, што мэта той стратэгіі, якую прапановаў я, не ёсць арганізацыя плошчы і скіданне Лукашэнкі падчас выбараў. Чаму? Таму што я, як я ўжо сказаў, я лічу малаверагодным, што Лукашенко будзе скінуты якраз падчас выбараў. Бо ўсе гэтыя 25 год, вот эта рэпрэсіўная машына, яна затачвалася менавіта на працу пад выбары, каб на выбарах усё было стэрыльна,
роўна, чётка і ніякай небяспекі. І калі ён чуть-чуть адпусціў гайкі, бах, 2010 год, і ён зараз болей не дапусціць такога. Ён разумее, што выбары будзе татальная мабілізацыя карнай машыны, рэпрэсіўнага апарату, судоў, міліцыі, выканкамаў, мабілізацыя міністэрства фінансаў, да, міністэрства эканомікі для таго, каб людзям былі грошы і яны не ішлі пратэставаць, разумееце? Мабілізацыя камітэта дзяржбяспекі, каб кожны з кандыдатаў рабіў тое, што ім патрэбна. Я зараз скажу, можа, такую рэч, якую, можа, нехта не ведае, але ўсе кіраўнікі апазіцыйных партый, афіцыйна зарэгістраваных, яны той ці іншай ступені супрацоўнічаюць з камітэтам дзяржбяспекі. Это не значит, что Губаревичу звонить там Вакульчике, слышишь там, Юрок, давай-ка, короче, сделай там то и то под выборы, а Юрок такой говорит, так точно, и кладе слухалку. Нет, такого там нема. Аднак ім устанавливаюць рамкі падчас вусных размоў, альбо просто показваюць іншым чынам, устанавливаюць рамкі, за якія ім нельга рухацца. Як мінімум. Як максімум, некаторыя асобы, такія як Дмітрыеў, Канапацкая, там просто прамое кіраванне. Вось это просто агент, які робіць тое, што яму кажуць. Некаторыя, да? Астатнім просто звоняць і даюць паняць, ну вы же разумееце, якія могуць быць наступствы ў такім выпадку, а ў гэтым выпадку ўсё у вас будзе роўна. І все, гэта ўсё роўна супрацоўніцтва. Таму, калі вы думаеце, што гэтыя людзі могуць кагосьці скінуць, то вы памыляецеся, яны не могуць. Ну, я думаю, сярод 14 чалавек, якія мяне зараз глядзяць, няма тых, хто так думае. Аднак, магчыма, для кагосьці это было пытанне. Дык вось, і таму я кажу, што ўсе службы будуць мабілізованы менавіта на гэтыя тыдні, выбарныя і прадвыбарныя. І таму верагоднасць того, што што-то адбудзецца менавіта ў гэты час, яна будзе мінімальная. Да, грамадства будзе троху наэлектрызаванае, да, будуць, магчыма, пэўныя пратэсты па месцах, але гэта будзе не тая ступень, якая патрэбная для скідання рэжыму. Вось, таму я говорю, моя стратэгія байкоту, яна не мае на ўвазе перамогу ось менавіта ў гэты канкрэтны момант па выбары. І тым больш я не думаю, што там будзе нейкі вырашальны дзень, пасля якога Беларусь гіне. Да нічого падобнага. Жылі да выбараў, перажывем выбары і будзем жыць і змагацца далей. Ніяк інакш. Вось. У чым тады палягае моя стратэгія? У тым, што трэба скарыстацца гэтай нагоды для таго, каб рэжым максімальна аслабіць і привіць людзям навыкі пратэста, самаарганізацыі і індывідуальнага бунту. Чаму? Чаму аслабіць? Таму што я лічу, што неўдзел у выбарах максімальнай колькасці людзей вельмі моцна зайграе на дэлегітымізацыю саміх выбараў, якія ўжо і так дэлегітымізаваныя, але на яшчэ большую. А таксама на ой, вылецела з галавы зноў. На дэлегітымізацыю улады ў прынцыпе як такой. Так? Тлумачу, якім чынам. Уявіце сабе пустыя выбарчыя участкі. То есть участак, на які прыходзіць 2-3 чалавекі за гадзіну, напрыклад, да? І потым все гэтыя сябры выбарчых камісій, гэта бачаць менты, якія ахоўваюць, гэта бачаць сябры выбарчых камісій. А сябры выбарчых камісій, нагадаю, гэта не дзяржслужбоўцы, гэта настаўніцы з заробкамі по 300-400 рублёў часта у правінцыі, разумееце? У Мінску 500 рублёў, ці 600 у самым лепшым выпадку. Яны гэта ўсё бачаць. Гэта бачаць менты, якія это ўсё ахоўваюць. Гэта бачаць гэта сябры выбарчых камісій. Гэта бачаць журналісты. Гэта бачаць назіральнікі. І потым вся гэтая картинка транслюецца СМІ. То бок усе, велізарная колькасць людзей бачыць, што выбараў не адбылося. А потым бац, конечно, Ермошына малюе явку 80-90%. Разумееце, гэта паказвае вельмі выразна усім, хто яшчэ гэта не бачыў, што ўлада хлусіць. І паказвае, што выбару няма. Вельмі добра. Гэта полная супрацьлегласць таму, што прапануюць апазіцыйныя кандыдаты, што трэба удзельнічаць і тым самым ствараць ілюзію выбара. Разумееце? То бок я лічу, гэта будзе вельмі моцная дэлегітымізацыя не толькі выбарчага працэсу самого, але і улады як такой. Таму што будзе ўсім відавочна наўпрост,
а асабліва тым, хто удзельнічаў у гэтых фальсіфікацыях, это тысячи людзей, это не одна ярмошна. І у крытычны момант гэта веданне, оно сыграе сваю ролю. Людзі не захочуць падтрымліваць уладу, якая дзяржаву, якая у крытычны момант яны не захочуць яе падтрымліваць. Вось тыя ж, якая ім так адкрыта хлусіць. Вось тыя ж настаўніцы, да, яны ўжо, зараз я не скажу, што апазіцыйна настроеныя, але яны не пылаюць ад любові да ўлады. Калі вы думаеце, што яны там проста згараюць ад любові да Лукашэнкі, не, гэтага няма. Яны туды ідуць, таму што іх прымусілі, альбо заманілі 100 рублямі прэміі нейкай. А часцей за ўсё ім проста паставілі без... А іх трэба... Ну, гэта не апраўдае іх, канешне. Іх проста на іх націснулі. Але гэта не тыя людзі, якія пойдуць на дэманстрацыю падтрымку Лукашенка з флагам Белай Русі, разумееце? Яны не пойдуць туды па сваёй волі. Такіх людзей увогуле амаль няма ў Беларусі. Разумееце? І ў крытычны момант, калі гэтай уладзе трэба будзе падтрымка, вось гэтыя ўсе настаўніцы, і гэтыя ўсе менты участковыя, яны ад яе проста адвярнуцца. І мы мусім на гэта сыграць, каб усе бачылі, і не толькі ў Беларусі, але і за межамі Беларусі, каб сыграць на непрызнанне, потому што удзел усіх апазіцыйных кандыдатаў і тое, што ім дадуць збіраць гэтыя подпісы, і тое, што ім дадуць стаяць у пратэсных пікетах, это ўсё будзе прададзена Лукашэнкам на захад, як прагрэс на шляху дэмакратыі. Наша мэта не даць яму это зрабіць, не даць паказаць прагрэса. Нам трэба на захад, ну, умоўна кажучы, паказаць, вось карцінка, глядзіце, няма нікога. Усе назіральнікі, усе журналісты зафіксавалі, што людзей на участках няма. Конечно, я зараз не кажу, што на меркаванне захаду трэба арыентавацца, трэба на свой арыентавацца, але гэта таксама важны гулец, якого трэба прымаць у разлік. Гэта першае, што сказал, дэлегітымізацыя самой выбарчага працэса і ўлады, для чаго нужны гэты байкот. Другое, і это нават болей важнае. Не пайсці на выбары на сённяшні дзень для вялікай колькасці людзей у Беларусі з'яўляецца актам індывідуальнага пратэсту, які вымагае смеласці, вымагае сілаў. Студэнтаў зганяюць, дзяржслужбоўцаў усіх зганяюць, ментоў, вайскоўцаў зганяюць. Но я думаю, адсоткаў 20-30 насельніцтва Беларусі яны ідуць на выбары пад тым ці іншым прымусам. Калі мы натхнім гэтых людзей такім чынам, каб яны навучыліся туды не хадзіць, адмаўляліся, перш за ўсё студэнты, каб яны навучыліся адмаўляцца, казаць не, я не баюся, што меня пазбавяць інтэрнату, я не баюся, што мне там сесію не залічаць, іншае. Это можа бачыць 31 число, да, якраз усіх студэнтаў залічваюць інтэрнат, а іх яшчэ датэрмінова будуць прымушаць туды ісці на выбары. Калі мы зможам дамагчыся, што вялікая колькасць людзей скажа не, то гэта будзе вялікі шлях, вялікі крок на шляху радыкалізацыі людзей і надзялення іх пратэснай энергіяй. Бо я лічу, што кожны пратэст пачынаецца з асабістага выбару. Калі ты не гатовы рызыкнуць, хоць столечка, адстойваючы свой выбар і сваю маральную пазіцыю, то ты не пойдзеш на плошчу рабіць рэвалюцыю. Альбо ты прыйдзеш і збяжыш адразу, як толькі амап побачыш. Такія рэвалюцыянеры на плошчах таксама не нужны. Такіх у 2010 годзе было большасць. Вось. І больш за тое, глядзіце, якія сітуацыі будуць і якія сітуацыі мы можам справакаваць. Калі прымушаюць цэлыя групы галасаваць і цэлыя групы адмаўляюцца. Вы ведаеце, як это працуе, што аднаго-двух чалавек у групе, у студэнтаў той же тым працоўным калектыве можна прымусіць. А калі ў групе адмовіцца хаця 5 чалавек, это ўжо вельмі з вялікай верагоднасцю пацягне цепную рэакцыю, ланцуговую рэакцыю, што адмовіцца 15-20 чалавек у выніку вся група і пойдзе 1-2 чалавека. Там старасты, яшчэ нейкі там жапалі з адміністрацыі пойдзе прагаласуе. Гэта так працуе. І на адчысле на тэлеграм-канал, калі нехта падпісаны, паглядзіце, там былі ўжо такія гісторыі. Адмаўляліся ад прынудзілак і кажа, мы проста не будзем гэта рабіць. І вся група дамаўляецца і адмаўляецца. І вось у такіх самаарганізаваных памесных пратэстах і это і ёсць зародышы плошчы, гэта і ёсць зародышы рэвалюцыі, каб людзі пачалі хаця б з гэтага, а потым ужо можна казаць пра плошчу, пра ўсё астатняе, пераадолелі гэтую атамізацыю. І вось байкот, салідарны байкот, за які трэба агітаваць, які не проста ляжанне на канапе. Да, для кагосьці это будзе проста ляжанне на канапе, а для кагосьці это будзе сапраўдны ўчынак, які вымагае грамадскай мужнасці. Вось за такія дзеянні я і прапаную агітаваць падчас прэзідэнцкіх выбараў. Для таго, каб людзі не шлі і каб яны яшчэ і адстойвалі свой выбар. Бо
з людзей, зрабіўшых такі выбар, будзе фарміравацца якраз такі пратэсная вот эта супольнасць, пратэсная праслойка, якая ў будучыні можа нешта зрабіць на плошчы. Это людзі, якія не толькі зрабілі свой асабісты выбар, але і змаглі дамовіцца з іншымі, каб калектыўна супрацьпаставіць сябе сістэме. Вось на ўзроўні побытавым, на ўзроўні сваёй вучэльні, свайго завода, свайго, не ведаю, роты ў арміі, гэта ўжо ўвогуле в ідэале, да, як хацелася. Таму што когда мы побачым, што з розных частак Беларусі пачнуць прыходзіць весткі, што там група студэнтаў адмовілася прагаласаваць, там хлопца выселілі з інтэрнату, да прыкладу. Такое не было, я не ведаю ні адной выпадка, яны толькі пужаюць. Але да прыкладу, вы ж уявіце, гэты выпадак, што можна раскруціць у СМІ, этому хлопцу і жытло знайсці, і там дзяўчыне, неважна, да, там студэнту і жытло знайсці, і там націснуць потым на гэтых уродаў, якія яго выгналі, разумееце, яшчэ адна глеба для праявы грамадскай салідарнасці. І вось, калі за неўдзел у выбары людзі начнуць змагацца як за свой грамадзянскі выбар, і плюс гэта дадасць яшчэ ў выніку карцінку пустых участкаў, вось тады я лічу, гэта будзе сур'ёзны удар па рэжыму. І у пацверджанне сваіх словаў хочу сказаць, што гэта якраз тое, чаго яны баяцца. Чаму? Таму што, як я ўжо сказаў, на выбары яны мабілізуюцца да такой ступені, як ніколі ў іншых выпадках, да? То бок яны заганяюць гэтых бюджэтнікаў, всю адміністратыўную машыну включаюць і баяцца байкота як вагню. І тут са мной, дарэчы, салідарны Эдуард Пальчыц, ён таксама пра гэта кажа ўвесь час, што больш за ўсё іх зліць не выбарчыя пікеты Статкевіча, не нейкія там палымяныя прамовы, не нейкія там пагрозы патрясаннем кулакамі плошчы. Лукашенко ведае, як справіцца з плошчамі, такога фармату, як яны прапануюць. А менавіта масавы ігнор байкот, таму што момант легітымнасці для іх важны. Для іх важна, для Лукашэнкі быць не проста бандытам, які стаіць, а прэзідэнтам, абраным народам. Да, в последний час он дрейфуе ўжо ад этой мадэлі усенароднага прэзідэнта, да, такой больш бандыцкай мадэлі кіравання, да. Аднак тым не менш. І паверце, вышэйшым дзяржслужбе такой больш бандыцкай мадэлі кіравання, да. Аднак тым не менш. І паверце, вышэйшым дзяржслужбоўцам важна разумець, што яны абраныя народам. Хай гэты народ нават сілком сагналі на ўчасткі, але ім важна разумець, што тым не менш гэты народ прагаласаваў. Яны разважаюць так: калі б нас народ не хацеў, ужо б даўно учынілі рэвалюцыю. А раз няма майдану ў Беларусі, значыцца ўсіх все ўстрайвае. А калі не ўстрайвае, значыцца не ў такой ступені. І ў чымсьці яны правыя, разумееце. Вось. І наша неабходнасць дэлегітымізаваць іх, ударыць іх па самаму больному месцу. І байкот гэта якраз самае больное месца. Хто б вам што не казаў. Фух, здаецца, все, я скончыў па гэтай тэматыцы і ўвогуле па стрыму. У мяне ўсё галоўнае, што я хацеў сказаць. Зараз я чытаю чацік. Перад тым, як я яго прачытаю, хочу папрасіць, паглядзіце апісанне, і каму падабаецца, што я кажу, што я раблю, хто глядзіць са мной у адным накірунку, калі ласка, зрабіце данаты, буду вам вельмі ўдзячны. Можете стаць патронам, пачаць мне выплачваць заробак у меру сваіх магчымасцяў, а можете просто зайти на Donation Alert ці любы іншы рэквізіт, які там у апісанні відоса, вы пабачыце ўсё, і забіць невялікі донейшн, каб мне было прасцей рабіць болей, развівацца, купляць новую тэхніку, адукоўвацца і купляць рэкламу для сваіх блогаў і гэтак далей. Буду вам вельмі ўдзячны. Вось. І да, хто яшчэ глядзіць мой стрым без падпіскі, хто не зарэгаўся, не паставіў мне лайк, обязательно гэта зрабіце, бо я ведаю, многія таварышы глядзяць мяне не зарэгаўшыся на гугле. Калі ласка, рэгайцеся, удзельнічайце ў чаціку і ставце лайки, пішыце каментары пад самым відэам, мне это вельмі дапаможа прасунуцца вверх, дзякуючы алгарытмам Ютуба. Да, яшчэ цікавы момант, бачыце, вось уже 47 хвілін мы ўжо не віснем. Можа, гэта реально звязана з тым, прыйдзецца 100-500 стартаваць стрымаў. Ох, як жа много напісаў Yellowman. Расказваў, як працуюць выбары ў нас. Нават калі ты не прыйдзеш, за цябе ўкінуць і паставіць подпіс. Ну, бацькі было так. Да, цалкам згодзін, могуць за цябе ўзяць і паставіць подпіс. Аднак усё роўна усім тым, хто гэта рабіў, а таксама назіральнікам, гэтая фальсіфікацыя будзе відавочна. Гэтага не схаваць.
Так оппозиция не говорит голосовать. То тут справа не ў тым, што галасаваць, а справа ў тым, што мы прызнаем гэты інстытут выбараў. Калі яго насамрэч няма, маецца толькі фікцыя ягоная, хлуслівая фікцыя, якая служыць мэты падмануць людзей і легітымізаваць рэжым. Вось пра што я кажу. А заклікае галасаваць ці не, гэта ўжо іншае пытанне. Зноў жа, гэта пакуль што не заклікае галасаваць. Пачакайце, зарэагуюць Губарэвіча, паглядзім, будзе ён прапанаваць галасаваць ці не. А ты забыўся, што яшчэ будуць звозіць людзей на аўтобусах. Дык не трэба садзіцца ў гэтыя аўтобусы, разумееце? Не трэба. Я аб чым зараз і казаў. Пра парламенцкія выбары, што да, там не было актыўнага байкоту. Там быў адносна масавы неўдзел людзей. А я вам кажу менавіта пра актыўны байкот. Это значыць давесці людзей, колькасць людзей, якія не прыйдуць, да невіданых раней маштабаў. Я не кажу, што ў мяне гэта атрымаецца. Я не кажу, што зможам мы гэта зрабіць, таму што я бачу, што мала хто мяне падтрымлівае. Але ёсць хто падтрымлівае. Ёсць блогеры. Вот Эдуард Пальшыц, ён на гэтай жа пазіцыях стаіць. Если няма магчымасці выйграць, навошта вы удзельнічаеце? Навошта? Вось. І я пра тое кажу, каб менавіта працэнт людзей не прыйшоўшых зрабіць такім, якога раней ніколі не было. І гэта тады дасць вынік. Пака што гэта не быў крытычны працэнт. Уявіце сабе, што 80% не прыйдзе. Это будзе зусім іншы каленкор. І ў плане пустаты ўчасткаў, і ў плане таго, што заўважыць ОБСЕ і назіральнікі, і ў плане таго, што пабачаць самі гэтыя цёткі, сябры выбарчых камісій, разумееце? І ў плане колькасці канфліктаў бюджэтнікаў з вертыкалью, якая будзе прымушаць іх галасаваць. Чым больш будзе такіх канфліктаў, тым лепей. Это радыкалізацыя грамадства. Калі гэта я завіс? Так, ладно, я спадзяюся, я ўжо адвіс. Тому што людзі не адвальваюцца, так ўжо адваліліся. Як ты лічыш, Лукашенко стары чорт, ці ён проста старая тварына? Это я лічу самае лепшае пытанне за ўсю гісторыю маіх стрымаў. Вось проста. Я яго пакіну без адказу. Таму што Лукашенко гриб. Вот. Был Ленин гриб, а Лукашенко просто гриб. І нам трэба, каб ён як хутчэй расклаўся на плесень і на ліпавы мёд. Yellowman, я троху не разумею, што ты хочаш данесці, тому што вельмі шмат адрывачных паведамленняў. Пратэст, пра безопасны пратэст, забудзьцеся ў Беларусі. Забудзьцеся. Пакуль аўтарытарызм, пратэст не будзе бяспечны. Это факт просто. Рэжым гатовы ўжыць сілу ў любы момант і не будзе гэтага саромецца. Ні захада, ні што, ім па барабану. Таму толькі цярпімасць людзей да гвалту і прывычка да рызыкі. Вось. Што мы можам людзям прывіць для паспяховага пратэсту. А заманіваць людзей на бяспечны пратэст – гэта падман. Ніхто не можа гарантаваць ім, што пратэст будзе бяспечны. Ніхто. Кожны, хто кажа, што я вам гарантую бяспеку на пратэсце, гэта хлус. Это хлус. Рэйні, дзякуй табе за актыўны ўдзел, дзякуй за донат. Все, сябры, я буду сканчаць. Я бачу, у нас нормально тут так напрыканцы сабралася. Потым я гэты два стрыма аб'яднаю. Напішыце, калі ласка, зараз напрыканцы, ці віз я на гэтым другім стрыме. Вось хто перайшоў з першага, можа параўнаць. Калі ласка, я пачакаю хаця пару адказаў вашых. Напішыце, ці віз я на гэтым другім стрыме зараз. Вось, і буду заканчваць. Дзякуй вялікі ўсім, хто трываў, хто пераходзіў са стрыма на стрым, чакаў, пакуль я ўсё налажу. Вельмі прыемна, насамрэч, што вось вы не кідаеце, і вам цікава быць са мной, цікава размаўляць. Вось, не віз, бывалі хібы, але не болей за 2 секунды. Выдатна, гэта просто супер. Значыць, я, відаць, бачу, у чым праблема, ўжо наступныя стрымы ўсё мусіць быць окейушкі. Калі крыху, это ўжо недахопы могуць быць і вашего інтэрнэту, магчыма, ці проста Ютуба. Все, дзякую всім антихайп, рэвалюцыйны флекс, добра, крытычнага мыслення, перамогі, анархіі, свабоды, смеласці, здароўя і мыйце рукі перад ядой. Да пабачэння.